Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, прапаную пачаць дзень з загадак. О, Лесик, зноў ты с самой раніцы со своими загадками. Лето, каникулы, трэба адпачываць. Кася, не бурчы, рабіць разминку для розуму карысна заўсёды, нават у канікулы. Ну, добра, давай свои загадки, Лесик. Я пачынаю. Толькі слухайце уважліва. Загадкі будуць з падвохам. О, Лесик. Нічога, Кася, разам з гледачамі у нас усё атрымаецца. Ну, добра, сябры, подказывайте нам. Лесик, давай першую загадку. Увага! Адкажыце, па якой жывёле ходзяць людзі і ездзяць машыны. Лесик, что за жах? По жывёлах нельга ходить и тым больш ездить. Кася, ты паспяшалася з адказам і не ўспомніла, што загадкі будуць з падвохам. А гледачы падумалі і маюць правільны адказ. Сябры, почакайте крыху, не подказывайте. Я сама здогадаюся. Жывёла, по якой ходзяць і ездзяць. Гэта зебра. Правильно, Кася. Зебры называюць пешаходны пераход, бо там, як і на зебры, намаляваны полоски. Нашы выхаваныя гледачы ведаюць, што дарогу можна пераходзіць толькі па зебры ці на зялёны сігнал светлафора. І я гэта ведаю. І пра зебру здагадалася. Давай наступную загадку, Лесик. Яна будзе пра нашага сваяка, зайца. Цікава, слухаем уважліва. Шэры заяц-удалец абвясціў, што ён кравец. І краўцу ўжо праз гадзіну медведзік свой заказ пакінуў. Увесну вам заказ аддам, раней ён не патрэбны вам. Заяц кроіць і страчыць, а мядзведзь у бярлозе спіць. Красавік, прыйшоў мядзведзь, а кашулю не надзець. Чаму? Які смешны вершик. Заяц, кравец. Кася, ты забылася, што гэта не вершик, а загадка. Ой, сапраўды, Лесик, паўтары яшчэ раз. Давай я паўтара карацей. Зайка, паабяцаў шыць для мішкі кашулю, шыў усю зіму, а вясной аказалася, што кашуля малая. Здагадалася, у чым справа, Кася? Ну, напэўна, зайка неправільна зняў меркі з мядзведзіка. А калі падумаць яшчэ раз, мішка праспаў усю зіму, што здарылася за гэты час? Ха-ха, дакладна! Маленькі мішка подрос, стаў вялікім мядзведзем, таму і кашуля аказалася маленькай. Правильно, Кася. Усе гледачы таксама здагадаліся. Ну што, яшчэ загадку? Ой, не, хопіць, Лесик, мы ўжо зрабілі зарадку для розуму. Цяпер трэба адпачыць. Давайте адпачываць. Уключаю мультфільм. А зараз? Зараз загадку загадаю я. Можна? Чаму не? Вось разумніку і загадвай, толькі складаную. Няхай паспрабуе здагадацца. Кася, сама ты не любіш адгадваць складаныя загадкі. Бо калі я не ведаю адказ, мне крыўдна. А мне ніколечкі. Я люблю даведвацца пра штосьці новае. Так што давай сваю загадку, Веранічка. Слухаем цябе уважліва. Адгадайце драпежную жывёлу, якую называюць уссурыйскай лісой мангутам, але мы ведаем яе пад іншай назвай. Уссурыйская ліса, мангут. Вераніка, ты ўпэўнена, што мы ведаем гэтую жывёлу? Дакладна ведаеце, прычым сустрэць яе можна у нас, у Беларусі. Мне здаецца, я ведаю, пра каго ты гаворыш, Вераніка. Калі ведаеш, адказвай, разумнік. Не проста раскажу, а ўсіх вас з гэтай цікавай жывёлай пазнаёмлю. Лесик, дык гэта ж добра знаёмы нам янот. Памылілася, Кася. Гэта янотападобны сабака. А чаму ён так называецца? Гэта адначасова суродзіч сабакі і янота? І янот, і янотападобны сабака прадстаўнікі аднаго атрада, драпежныя, але з розных сямействаў. Янотападобны сабака – сямейства псовых, янот з янотавых. Тады чаму гэта сабака называецца янотападобным? За знешняе падабенства. Ты ж сама гэта заўважыла. Вельмі сімпатычная жывёла, з такім багатым футрам.
Янотападобныя сабакі не толькі сімпатычныя, але і вельмі цікавыя жывёлы. Уяві, яны драпежнікі, а з задавальненнем ласуюцца і самай разнастайнай расліннай ежай, садавіной, ягадамі, жалудамі, насеннем, арэхамі. Ну, знайшоў чым здзівіць. Мішкі таксама любяць раслінную ежу. А вось і яшчэ адна незвычайная якасць янотападобных сабак. Яны назапашваюць на працягу лета і восені вялікія запасы падскурнага тлушчу. О, хочаш сказаць, Лесік, што ўзімку сабакі ўпадаюць у спячку? У раёнах з працяглай і шматснежнай зімой так і робяць. Сабака-мішка-янот. А спяць яны ў бярлогах, як мішкі? Не, Кася, і гэта яшчэ адна цікавая асаблівасць гэтых жывёл. Сховішчам янотападобным сабакам служаць часцей за ўсё норы. Вось дык ну, сабакі рыюць норы? Сам звярок дрэнны землякоп. Калі і выкапае нору, то не глыбокую, з адным выхадам. Часцей за ўсё жывёлы селяцца ў норах барсукоў. Вось дык ну, яны праганяюць гаспадароў? Не, селяцца ў пакінутых норах. Але нярэдкія выпадкі, калі ў барсуковым гарадзішчы адначасова жывуць і барсукі, і янотападобныя сабакі. Як суседзі. А яны не сварацца? Не, таму што займаюць розныя часткі падземнага лабірынта і карыстаюцца рознымі выхадамі. Хітранькія якія. Янотападобныя сабакі сапраўды хітрыя, не паспрачаешся. Трапіўшы ў бязвыхаднае становішча, яны прыкідваюцца мёртвымі, заплюшчваюць вочы, затойваюць дыханне І чакаюць зручнага моманту, каб неўзаметку ўцячы ад ворагаў? Менавіта так. Значыць, знешне падобныя да янотаў любяць ласавацца ягадамі і назапашваюць тлушч, як мішкі. Жывуць у норах, як мышкі, умеюць хітрыць, як ліскі. Вось гэта разнастайныя жывёлы. А я гаварыў, што янотападобныя сабакі не менш цікавыя, чым казачныя персанажы. Дзякуй, Лесік, за дзіўнае знаёмства. Цяпер будзеш ведаць, Кася, каго называюць мангутам ці ўсурыйскай лісой. Такога цікавага жыхара нашых лясоў я дакладна запомню. А я ўвесь час гавару, даведвацца пра штосьці новае вельмі цікава. Вось давай зараз і даведаемся пра штосьці новае з чарговага мульціка. Глядзі мультфільм, сябры. Сябры, вы любіце маляваць? Я люблю. А я не, бо, шчыра кажучы, у мяне маляваць не вельмі добра атрымліваецца. А чаму ты пытаешся? Хочаш запрасіць нас у якое-небудзь маляўнічае месца, каб зрабіць летні пейзаж? А што? Можам пасля праграмы гэтым заняцца. Але зараз я хачу пазнаёміць вас з сабачкам, які цудоўна малюе. Ого! Давай, Кася, знаём. Ой, які сімпатычны сабачка. У гэтага таленавітага мастака смешнае імя Малпачка і вельмі сур'ёзныя мастацкія здольнасці. Ого! Сабаку дакладна падабаецца маляваць. Як ён засяроджаны і натхнённа працуе. І як прыгожа ў яго атрымліваецца. Між іншым, карціны гадаванца высока ацэньваюць аматары мастацтва. Я з імі цалкам згодны. Ведаеце што, дзяўчынкі? Што? Я натхніўся прыкладам чатырохлапага мастака і паспрабую разам з вамі намаляваць які-небудзь летні пейзаж. Правільна, Лесік. Спадзяюся, і вас, сябры, натхніў прыклад таленавітага сабачкі. Так што сёння абавязкова намалюйце летні пейзаж. Ці можаце, як Малпачка, пачаць з кветак? Я буду рабіць менавіта так. А зараз, каб натхніцца яшчэ больш, прапаную паглядзець цікавы і прыгожы намаляваны мульцік. Глядзім, сябры. А зараз час развітвацца. Наперадзе нас чакае цудоўны вольны летні дзянёк. Няхай пройдзе цікава. Карысна! І самае галоўнае, маляўніча і весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У
нашим добра ранку!